Добры дзе! Пераходзім да знаёмства з новымдзелам, які гучыць так, як ты да людзей, так і людзі да цябе. У гэтым раздзеле прачытаеш цікавыя і павучальныя творы пра ўзаемаадносіны людзей і іх учынкі, празначэнне ветлівасці і добразачлівасці ў жыцці. Будзеш вучыцца, вызначаць рысы характару персонажажаў, вызначаць тэму, фармуляваць асноўную думку твораў. Як разумееш гэты выраз, як ты да людзей, так і людзі да цябе, націсні паўзу? Гэта значыць не рабіцьнікому дрэнна паважаць усіх тады і да цябе будуць добра адносіцца. Паслухай верш, вельмі ветлівымі кіта, ідзехне э цвет і адкажы на пытанне. Я які настрой выклікаў у цябе гэты верш. Вельмі ветлівымі кіта, Эдзі, агняцвет. У спякоту або ў студзень, між палёў і гарадоў людзі ўсе ідуць як людзі, Добры дзень, салют, здароў! Усміхнецца той другому і абодвум весялей. Толькі ён выходзіць з дому, як усак ці бармалей, І на дзьму ты сярдзейты, Вельмі ветлівымі кіта ён паклаў свой добрый дзень у портфель або ў кішень і каго ён пераймае у дрымучых джунглях слон галавой слону ківае аддае і слон поклон а як звонка ў пушы нашай берастянка цень цень тень добрый тень чыголад кажа праўда пень маўчыць як пень. І на дзьму ты і сярдзейты, вельмі ветлівымі кіта, і Ён паклаў свой добры дзень у портфель або ў кішэнь. Націсні паўзу і адкажы на пытанне. Прачытай верш самастойна на старонцы 106 сто сёмай. Знайдзі адказа на пытанні, якія бачыш на экране, Націсні паўзу. Прачытай адказ на пытанні, параўнай са сваімі, Націсні паўзу. Прачытай прыказкі разам са мною. Добрая слава у кошуку ляжыць, аблагая падарожцы бяжыць. Чаго саейні хочаш, таго і другому не жадай. Сам не умееш слухаць, другога не прымусіш. Падумай, якія з іх падыходзяць да галоўнага героя мікіты. Націсні паўзу. Чаго сабе не хочаш, таго і другому не жадай. Перад тым, як пачнеш слухаць яшчэ адзін верш, звярні увагу на слова. ыруюць, кормяцца на гульвай сслужч. Паслухай верш паўлюка паранузы сёння ў толі выхадны. Адкажы на пытанне, пра каго гаворыцца у вершы сёння ў толі выхадны паўлюк прануза сёння ў толі выхадны дома не сядзіцца вынес раніцай зярнят снегерам синіцам на кустах і пад акном новыя кармушки да вячэрнія зары тут жыруюць птушки ноччу снегу намяло гурба на дарозе вось на вуліцы гудзе працаўнік бульдозер на морозе ж не стаятьць ўзяў лапату, снег рыпучы разграбаў, радостсна заўзята, разагрэўся, ууспацеў, рукавіцы скінуў Ад пад’езда цераз двор пролягла сцяжына, Хто не крочыў гаварыў: малалайчына толя снег з сцяжынку не замёў, це русіў паволі, Націсні паўзу У вершы гаворацца про хлопчыка толю. Прачытай верш самастойна на старонцы 119120 знайдзі і прачытай выразна адказы на пытанні якія бачыш на экране націсні паўзу Прачытай адказаны пытанне параўнай са сваімі націсні паўзу Прачытай прыказкі разам са мною садок пасадзіў Добрую справу зрабіў, Хто толькі сам сябе любіць, таго ніхто не любіць. У добрага чалавека заўсёды м много добрых сяброў. Паумай, якія з іх падыходзяць да галоўнага героя толі, Націсні паўзу. Садок пасадзіў добрую справу зрабіў. У добрага чалавека заўсёды м многога ад добрых сяброў. Я прапаную табе навучыцца выразна чытаць верш, ідзе акня свет, вельмі ветлівымі кіта. І паўліка пранозы сёння ў толі выхадны. Я ўпэўнена ў тым, што ты умееш вітацца, дапамагаць дарослым і малым. Ждаю табе, каб кожны твой дзень пачынаўся з усмешкі, поспех у табе.